Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрыка «Такога вы не чулі», я Маша Калеснікава. Сёння мой госць, гэта пакуль яшчэ невядомы музыка, яго завуць Максім Маляўскі. Ён да нас прыйшоў праз Яўгена Калмыкова, які ўбачыў Максіма на пяцімінутцы ў корпусе і вось рэкамендуе паслухаць ягоныя трэкі. Трэк будзе называцца «Летели самолеты». Прывітанне, Максім. Ну і давайте сыграем. Давайте. Летели самолеты, слова путались, 1,5 года прошло, наши души перепутались. Летели самолеты, моря будто птицы ввысь, 1,5 года прошло, наши души перепутались. И снова черно-белый фильтр, я не рядом, прости. И чем дальше мы с тобой, тем быстрее гаснут огни. Я ненавижу эту осень, потому что мы врозь. Я ненавижу эту зиму, ты пробила меня насквозь. Я ненавижу эту весну, опять без тебя весну. И когда все пройдет, я тебя в объятиях стисну. Летели самолеты, слова путались, 1,5 года прошло, наши души перепутались. Летели самолеты, слова путались, 1,5 года прошло, наши души перепутались, наши души перепутались, наши души перепутались. Музычная рубрика «Такога вы не чулі». Максім Маляўскі сёння наш гость. Он толькі што прадставіў песню «Летели самолеты». Мне вось ваша песня нагадала гурт «Сплин». Мне много говорили, что у меня тембр голоса похож на «Сплин». На Васильева. Да, так, есть да. Такое так само. Ну, наверное, ничего с этим не поделаешь, и придется с этим как-то жить. Добра, але вы слухаеце гурт «Сплин»? Да, обожаю. Так? Да. То бок вы пішаце трэкі у такім духу кшталту рускі рок, вас гэтая плыня цікавіць? Ну, наверное, если подумать, то да, что-то такое русский рок, может, инди-поп, что-то такое. Планирую дальше там делать какие-нибудь интересные аранжировки, но пока с гитарой, поэтому получается что-то типа русского рока. Да. Ну вот. Окей. А вось зараз моладзь у асноўным робіць нешта такое яшчэ рэпавае. Як вы ставіцеся да рэп-плыні? Ну, мне это нравится, но я не вижу себя в этой стезе, потому что, ну, мне нравится что-то мелодичное, поэтому... Ну, у вас вобраз такі романтычны таксама. Наверное. Окей, вы яшчэ вучыцеся ў школе? Нет, я учусь уже в колледже, в радиотехническом. Как ни странно, наверное. И вы будете программистом? Нет, я буду радиотехником. І як вось музыка з радыётэхнікай стасуецца? Як гэта атрымліваецца? Гэта дапамагае ўвогуле як бы жыць і набываць прафесію? Ці гэта перашкаджае, можа быць, таму што хочацца займацца выключна музыкай, а не лічбамі? Наверное, хотелось бы заниматься только музыкой, но что уж поделаешь, пока приходится учиться. Поэтому Наверное, пока отучусь, а там уже буду смотреть, заниматься мне музыкой или все-таки пойти радиотехником. Вы сочыце за тым, што адбываецца ў беларускай музыцы? Конечно. Мне очень нравится группа Низкиз. Нават так. Да. Ходзіце на канцэрты? Хотел попасть, был в прошлом году концерт, но не удалось. Ну, сёлета там увогуле аншлаг, і сёлета там жа прайм-холл нават. Я думаю, вот на следующий концерт я обязательно схожу. Як увогуле выступаеце, можа быць, вось у сваім каледжы, на нейкіх вечарынках такіх каледжскіх, на, як это называется? Ну, вечары, так, нейкія канцэрты? Да. Выступаеце? Вообще нет. Чаму? Ну, буду выступать. Буду выступать. У нас вот как раз будет концерт в колледже на 14 февраля, и решили, что я туда подойду. Ясна. А ці дапамагае хлопец, о, ці дапамагае гітара хлопцу вось кадрыць дзевачак? Ну, дапамагала бы, если бы у меня не было девушки. А так девушка уже есть, уже таму ўсё ж закадрил. Да. бессэнсоўна, так? Да. Просто гітара, так. А вось ёсць такое меркаванне, што гітара — гэта ў прынцыпе ўжо не модна, што мадней хадзіць ўсё ж з нейкім такім плеерам з бітамі, вось, альбо з нейкім камп'ютарам, які выдае гукі. Да какая разница на самом деле, что модно, а что нет? Если нравится, то почему бы и не играть на гитаре? Да тем более всегда найдутся те люди, которым это тоже нравится. Пусть это будет аудитория поменьше, но зато своя. Добра, Максім, дзякуй вялікі, што завіталі да нас. Я нагадаю, што госць сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё і музычнай рубрыкі «Такога вы не чулі» Максім Маляўскі. Я сёння прадставіў сваю песню «Летели самолеты». Трек можна будзе паслухаць у нас у сацыяльных сетках, ВКонтакте, в Фейсбуке, в Одноклассниках і на нашым сайце euroradio.fm. Заставайцеся з намі.